Нетрывіяльны погляд на класічныя сюжэты. У адным з касцёлаў Віцебска з'явіліся фрэскі з выявамі сусветна вядомых асоб сучаснасці. У намаляваных на сценах храма постацях можна пазнаць палітычных лідараў, заўважыць трактары, нават дзяўчыну ў міне. Сваё бачанне біблейскіх гісторый прадэманстраваў сталічны мастак Уладзімір Кандрусевіч. Вольга Шмаргун на ўласныя вочы ўбачыла настенныя роспісы ў даволі смелай інтэрпрэтацыі. Галоўная ідэя у унутраным аздабленні храма была менавіта такая, каб падкрэсліць тую барацьбу, якая адбываецца ў свеце паміж цемрай і святлом. Колеравая гама даволі стрыманая, перавалодвае шэры, светлавыя акцэнты якраз на фрэсках. Сюжэт цэнтральнай і самай вялікай пра будучае ў васкрэсенне Хрыста. Тут выявы вайскоўцаў у камуфляжы і анёлаў з саксафонам і бас-гітарай. Яшчэ 5 невялікіх фрэсак у бакавой капліцы. Тут сучасны Віцебск і аднаўленне былога касцёла святога Антонія Падуанскага. Храм на ратушнай плошчы быў разбураны ў сярэдзіне 20 стагоддзя. Аднак позірк прыкоўвае фрэска пакланення каралёў і жабракоў. На ёй асобы пазнавальныя. Вы бачыце тых сучасных палітыкаў, гэта інтэрпрэтацыя толькі. Насамрэч, тыя роспісы, якія мы бачым, нельга іх тлумачыць у палітычным кантэксце сённяшняга часу. Але калі тлумачыць вось гэты роспіс, мне б хацелася ўсё ж такі прыгадаць тое, што гаворыць Біблія. І станецца ў апошнія дні не ўзніме народ на народ меча і не будуць больш вучыцца ваяваць. Сам настаяцель бачыць у выявах выключна прадстаўнікоў 3 розных рас, а кожны з прыхаджан касцёла вольны ўбачыць нешта сваё. Вернікі задаюць пытанні, і айцец Вячаслаў толькі вітае такое мастацтва, што прымушае людзей задумацца. Аўтар фрэсак, член Саюза мастакоў Беларусі Уладзімір Кандрусевіч. Майстэрства насценнага роспісу ён спасцігаў у Італіі, Аўстрыі і Германіі. У Віцебску працаваў больш за 3 гады. Ідэю зрабіць класічныя біблейскія сюжэты больш зразумелымі сучаснаму чалавеку мастак революцийный не лічыць. Мои главные интересы – это то, чтобы искусство и религия отвечало каким-то процессам современным, которые происходят в обществе. И вот в этом мой основной интерес. Меня очень беспокоило, в принципе, продолжает беспокоить ситуация, скажем, с нашими ближайшими соседями. Вот мне бы очень хотелось, чтобы наши ближайшие соседи жили в мире. Па словах мастака, перавесці класічныя біблейскія сюжэты ў сучасную плоскасць яго прымусіў у тым ліку і сам выгляд касцёла. Гэта перабудаваны дом культуры. І хаця зараз мала хто пазнае ў ім светскую пабудову савецкіх часоў, традыцыйныя фрэскі тут выглядалі б неарганічна. Уладзімір Кандрусевіч распісваў каля дзесятка касцёлаў па ўсёй Беларусі, большая іх частка ў Віцебскай вобласці, у Полацку, Расонах, Чашніках. Аднак такі нетрывіяльны погляд на хрысціянскае мастацтва аўтар увасобіў у жыццё ўпершыню. Вольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск.